Самая вялікая праблема ў Беларусі, як для Лукі, гэтак і для Крамля, адна – беларусы. То жыць добра і годна хочам, то расейцамі быць не спяшаемся. Ну вось такі мы з вами народец. Ну что поробишь? Я смотрю, наш народец побежал в обменные пункты. Ну бегите. Но как мне было стыдно за белорусский народ. Ну а прынцып «няма чалавека, няма праблемы» тыя, хто дагэтуль дрочыць на Сталіна, засвоілі цудоўна. Таму і развязанне беларускага пытання ідзе адпаведным шляхам. Что, сябры? Спрабуйце и все атрымаецца. Памятайте. Тут самое главное в жыцці что? Свобода. Ставим подобайку. Подписывайтесь на канал. Глядим далей. Прыкра, але факт. Беларусаў у Беларусі ўсё менш, а прычыны на паверхні. Па-першае, дэмаграфія. Яшчэ 3 гады таму я рабіў падрабязны разбор дэмаграфічнай катастрофы, якая адбываецца ў нашай краіне. Той выпуск ЧБ можна зірнуць і цяпер. На жаль, ён не страціў сваю актуальнасць. Наадварот, усё яшчэ горш. Колькі дакладна на сёння засталося жыхароў Беларусі, наўрад ці хтосьці ведае. Афіцыйна каля 9 мільёнаў чалавек. Неафіцыйна называюцца лічбы і 8 мільёнаў, і нават менш. Дарэчы, называюцца ў тым ліку і цалкам сабе дзяржаўнымі інстытуцыямі. Гэтак яшчэ ў 24-м годзе камітэт дзяржкантролю ў сваёй службовай дакументацыі фіксаваў лічбу у менш як 8,8 мільёна жыхароў краіны. У кожным выпадку за часы лукашызму наша краіна страціла ўжо больш як 1 мільён чалавек. Пры гэтым штогод, нават паводле афіцыйных лічбаў, усцяж знікае насельніцтва цэлага райцэнтру. То бок за год мінус Слонім альбо Ваўкавыск. Агулам за апошнія 30 гадоў з мапы Беларусі зніклі каля 1700 населеных пунктаў. Лічы, кожны тыдзень лукашызму мінус адна вёска. Пры гэтым многія з тых паселішчаў, якія яшчэ засталіся, існуюць адно на паперы. А насамрэч таксама ператварыліся ў бязлюдныя вёскі-прывіды. Без усялякіх войнаў і эпідэміяў. Дакладней, толькі з адной вайной. Супраць усяго беларускага і адной эпідэміяй лукашызму. Пры гэтым афіцыйная статыстыка, гэта 9 мільёнаў 56 тысяч жыхароў Беларусі на пачатак 26-го года, уключае ў сябе і тых, хто ў выніку палітычных рэпрэсіяў цягам апошніх гадоў з'ехаў з краіны. Гэтак, паводле ААН, яшчэ ў 24-м колькасць беларускіх мігрантаў складала амаль 800 тысяч чалавек. То бок з тэлеэкранаў яны пагардліва называюць нас беглымі, але пры гэтым працягваюць прыхарошваць намі свою рэчаіснасць. Мой вам совет. Домой. Кайтесь и становитесь на колени. Заплатите штрафные санкции за нанесенный ущерб, хотя бы частично. Отсидите в местах не столь отдаленных, дальше будет хуже. Поэтому домой, на коленях, ползком. Дадае блытаніны ў лічбах і трагізму сітуацыі і адваротны працэс. Хто сёння скажа, колькі з тых афіцыйных 9 мільёнаў разам з улічанымі з'ехалымі беларусамі складаюць панаехалыя ватнікі з балтыйскіх краін і Украіны. А таксама з Расіі, адкуль у чыстую і брацкую Беларусію з даступнымі Кока-Кола, Зара, незаблакіраванымі соцсетямі, папросту табунамі пруцца пацыенты з дыягназам «А што случилось?» Не, ну а чё? Кругом славяне, чисто, все по-русски. Считай, настоящая Россия, у которой получилось. Все знают, что русские очень часто приезжают сюда на шопинг, так как нас не закрылась Зара, Бершка, Страдивариус, Пломбир, короче, все это работает. И в какой-то праздник, я не помню, это было 9 мая прошлого года, было очень много русских, когда они приезжают прямо с чемоданом в торговый центр. Что в целом нормально, мне это никогда не бесило, мне это никак не мешало. Вот. И в прошлом году я стою на кассе в Заре, подходит девушка, кладет кассирше платье. Вот. И та называет стоимость 129 белорусских рублей. Это вот девчонка, которая русская, она такая женщина даже уже была, я думаю, около 40 лет. Она такая, что-то в сумке своей, вы знаете, она еще бросила это платье, то есть без какого-либо уважения, окей. Она достает, дает ей 129 русских рублей.
Да, в Беларуси рубль, но белорусский рубль. И, естественно, у нас не принимают русскую валюту, как и в любой другой стране мира. Есть своя валюта, другую не принимают. Девушка за стойкой кассы вообще не поняла. Она говорит: извините, у нас другая валюта, мы не можем принять в русских рублях. На что на нее посмотрели как на говно. И вот эта женщина начала просто материться и говорит: блядь, вы вообще без нас ничто, давайте, мы одна страна, вы под нас, принимай русский рубль и закрой свой рот. Вот, блядь, как к ним относиться, бляха? 15 минут стою уже, бляха. Машина заправленная, бляха. Вон они идут, бляха. Пожалуйста, вы что, жрать сюда приехали? Или, бляха, заправляться? Что это такое? 15 минут стою. Вы заправились и поехали, а потом пошли в кафе. Я еще раз говорю, пожрали, а потом. Нелюди, бляха. Вообще пипец, поэтому вас и ненавидят. То бок паралельна з уласна фізычным знікненнем беларусаў у Беларусі актыўна адбываецца працэс замяшчэння іх, то бок нас, не беларусамі. Беларускім палітвязням, выкінутым з краіны, анулёўваюць пашпарты. З'ехалых прымушаюць абяцаць ніколі не вяртацца на радзіму. Мільён беларусаў у замежжы пазбавілі магчымасці зрабіць нацыянальны дакумент у беларускай амбасадзе. Затое направо-налево раздаюць віды на жыхарства і пашпарты панаехалым ваням. Народазамяшчэнне. Падобным чынам, зрэшты, расейцы дзейнічаюць і на іншых акупаваных землях. Па прыклады, далёка можна і не хадзіць. Крым, у якім у 14-м жыло каля 2 мільёнаў чалавек. За часы акупацыі сваю радзіму вымушана пакінулі паводле розных падлікаў да некалькіх соцень тысяч мясцовых жыхароў, пераважна крымскіх татараў і украінцаў. Пры гэтым выціскаць іх з паўвыспы захопнікі працягваюць і сёння. Паралельна з Расіяй сюды перасяліліся каля 1 мільёна чалавек. Адначасова са зменай этнічнага складу насельніцтва Крыму адбываецца і яго узмоцненая расеізацыя. Нават папросту выкананне украінскай песні тымі, каго крамлёўцы пераконваюць у іх расейскасці, можа пагражаць штрафам альбо нават арыштам. Нічога не нагадвае. Ну а калі вапросік решон, можна ж які заўгодна рэферэндум зладзіць, праўда? І не толькі ў Крыме, дарэчы. Ну вы ж у курсе, што расейцы маюць права ўдзельнічаць у мясцовых выбарах у Беларусі. Ну колькі там часу засталося да таго, як жыцелі якога-небудзь сельсавету альбо нават райцэнтру Беларусі папросяцца ў родную гавань. 5, 4, 3, 2... Узгадваю, як яшчэ ў 19-м годзе ў нас у горадні пры працаўладкаванні афіцыянтаў кавярні аддавалі перавагу тым, хто валодаў замежнымі, акрамя расейскай, мовамі. У меню часцяком можна было пабачыць польскую і ангельскую. Турыстаў з еўразвязу было столькі, што іх фізычна не было куды засяляць. Таму як грыбы пасля дажджу з'яўляліся новыя гостэлы. Гэтаксама як ліхаманкава шукалі, дзе прыпаркаваць гэткую колькасць турыстычных аўтобусаў. Пры гэтым цалкам натуральна ажывала і мясцовая беларуская культура. Вулічныя фэсты, этнакрамы, графіці з нацыянальнымі героямі, адноўленыя камяніцы і гэтак далей.
Хацелася пахваліцца гасцям сваім. Не тое, што цяпер зноўку гэтае самапрыніжальнае падлізванне і падлабуньванне да панаехалых з усходу. Новая хваля руйнаванняў, гістарычнай забудовы, пабедабесія і навязванне да абразлівасці чужога. Очень давно мечтаю сделать реконструкцию штурма замка. Со штурмовыми лестницами, с монголо-татарами, стреляющими в бойницы из луков и стрел. В XIV веке мы показываем вам реконструкцию штурма этого замка монголо-татарской конницей. Показываем на 20 минут. А через 200 лет рыцарский орден Тевтонов атаковал. Зрэшты, гэтак жа ж па ўсёй краіне, праўда? Ну вось глядзіце, чаго вартая, здавалася б, гэткая дробная і недарэчная, але надта ж красамоўная акцыя сеткі кавярняў Готфікс, якая да афіцыйнага года беларускай жанчыны выпусціла лімітаваную серію кубачкаў з выявамі вядомых у свеце жанчын. Однако, хоть этот проект не только о них, он о вас, он о каждой белорусской женщине, месца для портрету хотя б аднае беларускі на тых кубачках не знайшлося. Ну, нібыта нам і няма чым ганарыцца, правда? Атрымліваецца проект для вас, але без вас. Ну, бо вас ужо народа замясцілі. Ну і па скрыпту. Ну добра, дык а што ж рабіць? Адказ на гэтае адвечнае беларускае пытанне таксама адвечны. Я неаднойчы гаварыў пра гэта ў сваіх выпусках і не перастану паўтараць. Калі нас, беларусаў, намагаюцца знішчыць і фізычна, і духоўна, то першае, што нам трэба рабіць, уласна, быць беларусамі. Нічога новага. Размаўляць па-беларуску, вывучаць беларускую гісторыю і культуру, падтрымліваць беларушчыну ва ўсіх яе праявах, трымацца свайго тут і цяпер.